Похваленный Иисус Христос. Великий четвер, пятница и суббота досягают своей меты в литургии пасхальной. Великая пятница и суббота – это 2 дні на протягу всього літургічного года, коли отсутнічає літургія Евхаристії. Усі чекають на пасхальну вігілію. Спочатку її целебрували вночі на пам'ять про Пасху Ісуса Христа. Таким чином, Костел виражав своє чекання на Збавцю. Гэтая найсвятейшая ахвяра, якую цэлебруюць у гэтую ноч, з'яўляецца маці ўсіх літургій. Памятаем, што святкаванне нядзелі звязана з воскресеннем Езуса. Вігілія пасхальная, нават калі і распачынаецца ўначы, якая яшчэ належыць да суботы, то аднак адносіцца ўжо да нядзелі. Звязана гэта жыдоўскім спосабам адмярэння часу, калі дзень лічыцца ад аднаго захаду сонца да другога. Вігілія пасхальная – гэта начное трыванне касцёла у чаканні на воскресенне Хрыста. Падчас гэтай святой літургіі брат Ігор будзе маліцца за парафію і парафіянаў. Брат Андрэй Бучтан будзе маліцца за тых, хто сёння не змог прыйсці ў касцёл. Брат Андрэй Гляцінскі будзе маліцца аб Божым ратунку ад эпідэміі і яе наступстваў. Перад святыняй падрыхтаваны агонь, ад якога будзе запалены пасхал. Гэта вялікая свечка. Яна будзе назначана знакам святога крыжа з адначасовым выпавяданнем слоў: Христус учора і сёння, пачатак і канец. Пасля гэтага у верхняй частцы пасхала будзе вырыта грэцкая літара альфа, якая азначае пачатак, а ў ніжняй літара омега, якая азначае канец. Крыж, які знаходзіцца паміж літарамі, азначае тое, што Езус з'яўляецца пачаткам і канцом стварэння, уладаром часу. Ён стаіць у цэнтры гісторыі чалавека і свету. Калі святар з пасхалам увойдзе ў святыню, нашыя свечкі запалім толькі тады, калі ён падыме яго другі раз пасярэдзіне касцёла. Сёння не будзем выходзіць да агню, а застанемся тут і будзем чакаць на ўваход літургічнай службы.
у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Христус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ўшануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам маглі прыйсці да святла вечнага, праз Хрыста, Пана нашага. Христус учора і сёння, пачатак і канец, альфа і омега. Яму належыць час і вечнасць, яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Праз свае святыя раны, слаўныя, няхай сцеражэ нас і ахоўвае Христус Пан. Амен. Святло Христа, які ў хвале ўваскрос, няхай разгоніць цемру нашых сэрцаў і думак.
Światło Chrystowa. Dziękuję Panu Bogu. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Światło Chrystowa. Dziękuję Panu Bogu. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Światło Chrystowa. Dziękuję Panu Bogu. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Radosny nasz świętość, zaprawna jedyna mądrość. Jezu Chryste, Panie nasz. Гімн, які цяпер прагучыць, з'яўляецца ўрачыстым гімнам пахвалы свечкі, якая сімвалізуе Езуса Хрыста. Мабыць, ужо ўсе заўважылі, што памеры гэтай свечкі іншыя, не такія, як звычайна. Гэта звязана з тым, што на пачатку існавання касцёла гэтую літургію служылі ўначы, а свечка, якая асвятляла цемру, спальвалася, падкрэсліваючы каштоўнасць ахвяры Хрыста, святла ўсяго свету. Ён, каб асвяціць цемру нашых грахоў, сам, як быццам бы згарэў у ахвяры за нас.
ярослым бляскам. Бога святил тебе промень спрадвечного володара. Целый свет някая чует, что вызволився от темры. Узрадуйся, костеле наша Мати, оздобленный зянням искристого святла, и някай лучным спевом наполнится этая святыня. А вас прошу, браты наимилейшие, что захопляетесь ясностью святого полымя, к образом со мною призывали милосердность у всемогутного Бога. Някай же той, кто без моих заслуг учинил меня своим слугою, наполнить меня святло, как смог я узнести хвалу этой свечцы. Пан с вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Соправды годно это и справедливо, усим сердцем, розумом и побожным спевом, прославлять небажного Бога, Айца всемогутного, и Сына Его одинородного Иисуса Христа. И Он справедливому Отцу заплатил за долг Адама, и своей кривёю знищил запись стародавней вины. Это и есть тыя пасхальные святы, подчас яких забивают соправдное ягнятка, и его кривёю освячаются дамы верника. Это тая ночь, у якую ты вывел с Египту наших прайцов, сынов Израилевых, и по сухим дне, и ровел праз червоное море. Это тая ночь, якая святлом огненно слупа, рако рассеяла темру. А сёння гэтая ночь усіх веруючих у Христа на всёй земли вызволяя от давних провинов из мроку греху, вертае ласку, излучаем супольность святых. Это тая ночь, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пероможцам выходит с подземных недрах. Нічого б ми не отримали з дару життя,
коли мне пришло збавление. О, якая ж дивосная для нас Твоя ласка! О, якая ж невымовная любовь! Как откупить слуга, Ты отдал Сына. О, соправды обовязковым был грех Адама, бо яго згладила смерть Христа. О, щасливая вина, якую знищив такі великий Откупитель. О, соправды благословленная ночь, бо только она была годною ведать час и годину, у якую Христос повстав з мертвых. Гэта тая ночь, об якой написано, и ночь, як день, буде ясна, а так само ночь моя святло и моя роскоша. Святость гэтай ночи прогоняе злость, змывае провины и вертае ласку павши, а засмучаным радость, знищає ненависть, яднае узгоде, и скарає земные влады. У гэтую ночь полную ласки прими, святый Ойча, вечаровую ахвяру прославления, якую Табе складає святый костёл, урочисто ахвяруючи руками своих слугов гэтую свечку, лён працы пчалина горою. Мы уже ведаем значение гэтага ласковага светача, які на ушанаванне Бога запальвае яркі пламень. Хоть ён отдае частку своего святла, однако же застаецца неизменным и ничего не губляє. Бо живится воском, які дала працавітая пчала, каб утварить гэтую каштоўную паходню. О, сапраўды благословленная ночь, у якую злучается земное з небесным, а справы боские с людскими. Тому просим Тебе, Пане, как светок, что на хвалу имя Твоего ахвярованы, неостомно палы мне, рассеиваючи темру этой ночи, и приняты Тобою, як приємний вода, нехай злучиться со святлом небесным. Нехай же он полымнее аж до світання, покуль не узыйде соправдное солнце. Иисус Христос, Твой Сын з мертвых повстал.
и освятил род людский своею ясностью. И с тобой живей, володарить на веки вечные. Амен, амен, амен. Гасим свечи. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие. Розважаем, як у минулые часи Бог збавив народ свой і нарешті послав нам своего Сына, як Откупителя. Молимся, как Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Читання книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. Земля ж була безладдям і пустечею, і темра була над поверхнею бездані, і Дух Божий лунав над водами. І сказав Бог: «Нехай станеться світло». І сталося світло. И убачив Бог святло, что оно доброе, и отделил Бог святло от темры. И назвал Бог святло днем, а темру назвал ночью. Нехай станется скляпение посеред водов, и нехай оно отделить воды от водов. И учинил Бог скляпение, и отделил воды, что под скляпением, от водов, что над скляпением. И так сталося. И назвал Бог скляпение небесами. И сказал Бог: «Нехай зберутся воды, что под небесами, у одно место, и нехай з'явится суша». И так сталося. И назвал Бог сушу землею,
а збор водаў морам. І убачыў Бог, што гэта добра. Сказаў Бог: няхай зямля выдасць зеляніну, траву, што рассявае насенне, і пладавое дрэва, што дае плод паводле гатунку сваю, у якім насенне яго. І так сталася. І выдала зямля зеляніну, траву, што рассявае насенне паводле гатунку свайго, і дрэва, што дае плод, у якім насенне паводле гатунку яго. І убачыў Бог, што гэта добра. Няхай стануцца свяцілы на нябесным скляпенні, каб аддзялілі дзень ад ночы, каб вызначалі пэўныя часы, дні і гады. Няхай стануцца яны свяціламі на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю. І так сталася. І учыніў Бог два свяцілы вялікія, свяціла большае, каб кіравала днём, і свяціла меншае, каб кіравала ноччу, і зоркі. І змясціў іх Бог на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І убачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: няхай закішаць воды жывымі стварэннямі, і няхай птаства лётае над зямлёю пад нябесным скляпеннем. І стварыў Бог вялікіх марскіх рыб і усялякае жывое стварэнне, што поўзае і кішыць у вадзе паводле іхняга роду, і усялякае птаства крылатае паводле роду ягонага. І убачыў Бог, што гэта добра, і благаславіў іх Бог, кажучы: пладзіцеся і размнажайцеся, і напаўняйце воды ў марах, і птаства няхай множыцца на зямлі. Няхай зямля выдасць жывыя стварэнні паводле роду свайго, жывёлу, паўзуноў і дзікіх звяроў паводле роду свайго. І так сталася. І стварыў Бог дзікіх звяроў паводле іх роду, жывёл паводле іх роду, і ўсіх зямных паўзуноў паводле іх роду.
І убачив Бог, што гэта добра. І сказав Бог: учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Някай панує над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усёю землею и над усяляким ползуном, что ползає по землі. И створил Бог человека поводле своего образу, поводле Божьего образу створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог и сказал им: плодитеся и размножайтеся, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над усими живыми истотами, якие рухаются по землі. И сказал Бог: вось, я даю вам усялякую траву, что рассевая насенье по усей землі, и усялякое древо, плод якого рассевая насенье, каб яны были вам на спожиток. А усім живым істотам на землі и усялякому небесному птаству и усяму, что ползає по землі и має у себе дихання життя, я даю на спожиток усялякую зеленину. І так сталося. І убачив Бог усё, що Ён створив, і було яно вельми добрим. Были завершены небесы и земля, и усё ихнее войско. И скончил Бог у сёмый день працу свою, якую зробив, и на сёмый день отпочил от усёй працы своей, якую зробив. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, тибосный Ты во всех Твоих справах. Ученика подкупленный Тобою народ зрозумів, накольки цудовной была справа створення на початку, і ще цудовнішай справа откуплення у повні часу. Коли як пасхальне ягньо был охвярованы за нас Єсус Христос, який живе и владарить на веки вечные. Читання книги Буття.
у тыя дні выпрабоўваў Бог Абрагама і сказаў яму: Абрагаме, і ён адказаў: гэта я. Бог сказаў: возьми сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Марыя, і там прынясі яго на ўсё спаленне на адной з гор, і пра якую я скажу табе. Абрагам устаў вельмі рана, асядлаў асла свайго, узяў з сабою 2 слугаў сваіх і Ісаака, сына свайго. Накалоў дроў на ўсеспаленне і, устаўшы, пайшоў да месца, пра якое сказаў яму Бог. На 3-й дзень Абрагам узняў вочы свае і ўбачыў здалёку тое месца. І сказаў Абрагам слугам сваім: застаньцеся тут з аслом, а я і хлопец пойдзем туды і паклонімся, і вернемся да вас. Узяў Абрагам дровы на ўсеспаленне і усклаў на Ісаака, сына свайго. Узяў у рукі агонь і нож, і пайшлі абодва разам. І сказаў Ісаак Абрагаму, айцу свайму: айцец мой. Той адказаў: гэта я, сыне мой. І он сказаў: вось агонь і дровы, дзе ж ягня на ўсеспаленне? Абрагам сказаў: Бог нагледзіць сабе ягня на ўсеспаленне, сыне мой. І яны ішлі абодва разам. І прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог. Абрагам пабудаваў там ахвярнік, расклаў дровы і, звязаўшы сына свайго Ісаака, паклаў яго на ахвярнік паверх дроваў. І працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але ангел пана паклікаў яго з неба і сказаў: Абрагаме, Абрагаме. І он адказаў: гэта я. Анёл сказаў: не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. І назваў Абрагам тое месца Пан пабачыць. Таму і сёння гаворыцца: на гары Пан будзе бачны. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: прысягаю, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора, і патомства тваё здабудзе браму ворагаў тваіх. І атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слово Божие. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся.
Ти дорогу життя мне покажеш, повнота радости перед тобою, вечное счастье, праворуч тебе. Молимся. Боже, Ойче усидверный, просласту усыновления Ты помножаешь у свете колькость сынов Твоего обетования. Ты проспасхальный сакрамент просто исполняешь обетованное Аврааму, робишь его ойцом всех народов. Да поможи кожному человеку годно отказать на ласку Твоего покликания. Праз Христа Пана нашего. Читання книги Заходу. У те дні сказав пан Моїсею: «Чому ти скликаєш до мене? Скажи синам Ізраїля, нехай виходять. А ти підійми кій свій і протягни руку свою до моря, і поділи його. І пойдуть сини Ізраїля серед моря по суші. Я ж зроблю жорстким серце єгиптян, как пошли они услед за ними. И покажу славу мою на фараоне и усім войску его, на колясницах и вершниках его. И доведаются египтяне, что я пан, коли покажу славу мою на фараоне и усім войску его, на колясницах и вершниках его. И зрушив анёл Божий, який йшов перед войском Ізраїля, і пайшов ззаду їх, а разом з ним і сулуп облачний пересунувся спереду назад. Став поміж войском єгипетським і войском ізраїльським, і була хмара темная для одних, и осветляла ночь другим так, что не могли всю ночь подойти один до одного. И коли Моисей протягнул руку до мора, погнал мором моцным усходним ветром усю ночь и перетворил у сушу. И разлилась вода, и пошли сыны Израиля просередину мора по суше. Вода была для их стяною с правого и с левого боку. И погнались египтяне, и вошла за ими усередину мора вся конница фараона, колясницы и вершники ягоные. И вось на свитании пан поглядел на войско египтян со слупа огненного и облачного и привел замешание войска ихнее. И подвернул колы колясницу, что им тяжко было рухаться. И казали египтяне: «Утекаймо от Израиля, бо пан воює за их, супроть египтян». И сказал пан Моисею: «Протягни руку свою до моря, как повернулись воды до египтян на колясницы и вершников их». И коли Моисей протягнул руку до моря, на самом свитании оно вернулось на свое место. И бегла вода на сустрош египтянам, какие утекали, и потопил их пан серед хвалю. И вернулась вода, и накрыла колясницы и вершников усяго войска фараона, якое войшло за ими в море, и не засталося ни водного з них. А сыны Израиля пройшли по суше серед мора
и вода стояла кали стеной с левого и с правого бока. И в той день вызволил Пан Израиль из рук египетских. И убачили израильтяне мертвых египтян на березе мора. Убачили моцную руку, якою Пан узняв супроть египтян. Спалохався народ Пана, и поверил Пану, и Моисею, слузе Ягоному. Тогда Моисей и сыны Израиля заспевали песню Пану. Спяваю Пану, мой он узвисився. Спяваю Пану, мой он узвисився. Спяваю Пану, мой он узвисився. Коня и вершника он скинул мора. Пан моя сила и моя песня, и он стал моим избавлением. И он мой Бог, я его прославляю. И он Бог Отца моего, узвеличу его. Спяваю Пану, мой он узвисився. Пан могутний у боротьбі, Його ім'я всемогутний. Колесницы фараона и его войска, и он кинул мора. Лепшие вояри Ягония потонули у Червоnym море. Спяваю Пану, мой он узвисився. Бездна них проглинула, и они сошли у глубині. Правица Твоя, Пане, прославлена моцай. Правица Твоя, Пане, перемогла ворога. Спяваю Пану, мой он узвисився. Ты вывел народ свой и посадил его на горы спадщины своей, на месте, якое учинил своим жильем. У святыни Пана, якую звели Твои руки, Пан владар навеки и назавсёды. Спяваю Пану, мой он узвисився. Молимся. Боже, и в наши часы зяют давние Твои цуды. Боя храней Твоею мocою вызволил Ты один народ от переследу фараона. Гэтак теперь прозводы хросту ведешь все народы до збавления.
Учини, как усе люди сталися духовными детьми праица Авраама и досягнули годности обранного народа. Праз Христа, Пана нашего. Читание книги пророка Исаии. Твой Створитель, муж твой, Пан могутел имя Ягоное, и Откупитель твой, святый Израиля, Богом усей земли он буде названий. Бо як жонку покинутую и засмученную духом клича тебе Пан, и як от жонки, отринутой у молодости, звертается до тебе твой Бог. На малый час я покину тебе, але с великою милостью приму тебе, и у приступе гневу я сховал от тебе на хвилину обличье мое, але у вечной милосердности злитуюся над тобою, скажа Пан, Откупитель твой. Бо для мяне гэта як воды Ноя, калі присягну я, што воды Ноя не прыйдуць больш на зямлю. Так присягну я, што не буду гневаться на цябе и докарать цябе не буду. Бо горы зникнуть и пагорки захистаются, але милосердность моя не отступит от цябе. И заповед спокою моего не покиснется, кажа Пан, який спогадає тобі. Няшчасная, несутешная, якую кидають бури. Вось я покладу твои подставы на рубинах и подмурок твой на сапфирах. Я ж мою оздоблю твои вежи, упригожу кришталем твои брамы, усю огорожу твою коштовными камянями. Усе сыны твои будут учиться у Пана, и поспех сынов твоих буде великий. На справедливости будет твой моцный подмурок. Ты позбудешься утиску, бо не будешь бояться, позбудешься жаху, бо он не подойде до тебе. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узвяничу Пана, бо ён мяне збавіў. Узвяничу Пана, бо ён мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў, и не дозволив ворогам моим потешаться з мяне. Пане, Ты вывел з затклані душу мою, Ты уратовал життя моє сярод тих, хто сиходить у могилу. Узвяничу Пана, бо ён мяне збавіў. Спявайте Пану вы, ягония верния, памятайте про святость ягоную, бо гнев Яго триває мгновенье,
будь мне допомогай, Ти нарекання моє замянив на танець. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Пана, бо Он меня избавил. Молимся. Всемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обетованное прайцам, деле ихней веры. А прославку Христу повеличь колькость сынов Твоего обетания. Как костел Твой спознал, что уже сполняется тое, чего святые давних часов с довером чакали. Праз Христа Пана нашего. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Засмагле, усе йдіте до водов, і ви, які не маєте сребра, йдіте. Идите, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. Наво что вы отваживаете сребра за тое, что не есть хлебом, а працу свою за тое, чем нельзя насытиться. Слухайте уважливо меня и споживайте добро, и нехай душа ваша натешится туком. Схилите в ухо свое и придите до меня, послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповед вечный, неизменные ласки для Давида. Вось я учинил его для народов свідком, проводыром и наставником для народов. Вось ты покличешь народ, якого не ведал, и народы, які не ведали тебе, побегут до тебе, для Пана Бога твоего и святого Израиля, бо Он уславил тебе. Шукайте Пана, покуль Он дозволяє знайти себе. Кличте Его, покуль Он близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется до Пана, и Он смилуется над ним, до Бога нашего, бо Он щодрий на пробачення. Бо мои думки – это не ваши думки, и ваши шляхи – не мои шляхи, каже Пан. Бо як небеса узвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думками вашими. Подобное к дождь и снег падая с неба и туды не вертается, alebo и землю и робить ее урадливой, и она родит и приносит плен сей биту, и хлеб для того, кто есть. Так и слово мое, якое выходит з устнов моих, не вернется до меня без плену, покуль не исполнить тое, что я хотел, и с поспехом досягне того, для чего я послал его. Это Слово Божие. Будете черпать скрыница избавления. Скрыница
И обвящайте сирот народов Его справы. Нагадывайте, что взнеслое имя Его мое. Спевайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сирот тебе, святый Израиля. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, одиная надея свету, Ты устными пророков обвестил таямницы, что сполняются сёння. Умасуй ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению возрастают сноты Твоих верных. Раз Христа, Пана нашего. Читання книги пророка Баруха. Слухай, Ізраїль, заповіді, які дають життю, схилі вуха, каб спознать мудрость. Як сталося, Ізраїль, що ти знаходишся у землі ворогів. Змарнів ти у чужой землі, лічать тебе опоганеним, як мертвих. Ти залічений до тих, хто сиходить у отхлань. Ти покинув криницю мудрості. Коли б ходив ти дорогой Божой, у спокої жив би навеки. Познай, где мудрость, где сила и розум, и спознаешь так само, где долгое и счастливое життя, где світло очей і спокой. Але ж хто знайшов яє місце, хто увайшов у скарбниці яє? Той же, хто ведав усьо, ведає яє, і відшукає яє своєю мудростю. Той, хто створив землю на вічні часи і наповнив яє четвероногими звярима, хто послав світло, і яно пайшло, покликав його, і яно послухалося його стремтенням. Зорки радостно зікотять на своїх вартах. І он покликав їх, а яни отказали восьми. Яны з радостью светять своему Створителю. І он Бог наш. І ніхто інший не може порівнятися з їм. І он знайшов усі шляхи мудрості і дав яє слузі своєму, Якубу і Ізраїлю, умилованому своєму. Пасля з'явилася яна на землі і поселилася сярод людей. Гэтай мудростью ёсць книга заповедей Божих и закон, який триває навеки.
Кожний, хто яго захоўвае, жыць будзе. Хто яго адкідае, памрэ. Вярніся, Якубе, трымайся яго, хадзі ў зянні яго святла. Не давай славы сваёй чужынцу, ні прывілею тваіх іншаму народу. Шчаслівыя мы, Ізраэль, бо ведаем тое, што падабаецца Богу. Гэта Слова Божие. Насичай
помолимся. Боже, Ты нестомно помножаешь костел свой, проспоклика недоверие новых народов. Учини ласкаво коптых ководную водою кросту, завсёды супроводжала Твоя опека, праз Христа Пана нашего. Czytanie kniги proroka Ezechiela. I skierowane było Słowo Boże do mnie. Synie człowieczy, dom Izraela żył na ziemi swojej i zhańbił jej powodzinami i uczynkami swoimi. I ja sposlał na ich gniew mój za to, że проливали кровь на землю и знеславляли ее идолами своими. И раскидал их сирот народов, и они рассеялись по землях. Я судил их поводле ихних поводинов и учинков, и пришли они до народов, до яких пошли, и ганбили имя мое, бо казали про их, что это народ Пана, и что з земли его не вышли они. И пошкодовал я святое имя свое, якое знеславил дом Израиля сярод народов, до яких пришел. Тому скажи дому Израиля, что так говорить Пан Бог. Не для вас я зроблю это, але для моего святого имя, якое зганбили вы сярод народов, до яких пришли. Я свячу великое имя мое, знеславленное сярод народов, у яких вы зганбили его. И доведаются народы, что я Пан, каже Пан Бог. Коли моя святость проявится у вас перед очима ихним. И я возьму вас, народов, и сберу з усіх землю, и приведу вас у землю вашу. Я окроплю вас водою чистую, и будете очищены от усего бруду вашего, и от усіх идолов ваших очищу вас. И дам вам сердце новое, и дух новый внутро ваше. И заберу сердце каменное с тела вашего, и дам вам сердце с плоти. И дух мой удыхну внутро ваше, и зроблю так, что вы будете ходить у законе моим, заховывать постановы мои и выконывать их. И будете жить на земле, якую я дал отцам вашим, и будете народом моим, а я буду вашим Богом. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Прагне Тебе, Боже, душа моя. Прагне Тебе, Боже, душа
супокой исполняй справу человечего збавлення. Няхай увесь свет спознає и убачить, что ты зруйнованное поднимаешь, состарелое обновляешь, и все вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, от якого все взяло початок, який живе и володарить на веки вечные. Боже, Ты осветляешь гэтую найсвятейшую ночь славою з мертвых повстання Пана. Оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, как обновленное телом и душою мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ці ж не ведаете, что все мы, охрещенные в Иисуса Христа, у смерти огонную хрестилися? Дык вось, мы, похованные с Ним хрещением у смерти,
Каб як Христус уваскрос з мертвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасенні, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта Слова Божие. Дякуємо вам Богу.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Калі мінула субота на світанні першага дня тыдня, прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут, ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых і вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Гэта слова Пана. Браты і сёстры, такое шчодрае сёння для нас слова, і шмат гэтага слова, бо Бог корміць нас сваім словом. І хвала Яму за гэта, таму што гэта чарговы доказ Яго любові. Сёння перажываем Пасху, і не толькі сёння. Гэта 3 дні апошніх. Гэта одно целое. И Пасха это мае 2 значення. З одного боку это свято, а з другого боку это падзея. Як габрэі адзначалі Пасху, думаю, што незалежна ад таго, што мы ведаем, варта прыгадаць у некалькіх словах. Менавіта Пасха для габрэяў была не толькі ўспамінам, яна была як бы перажываннем таго, што перажывалі продкі. Это не так, як, напрыклад, дзень нараджэння, да? Як дзень нараджэння, то збіраюцца ўсе родныя, блізкія, там каго запросяць яшчэ знаёмыя нейкія, сябры. Ну і што, у дзень нараджэння хто? Віновнік торжества. Той, хто адзначае дзень нараджэння, не? Хоць з іх усіх толькі маці памятае гэты дзень. Не? Ну так бывае. Я ў дзень свайго нараджэння заўсёды малюся за маю маму. Таму што ведаю, што это яе болі нараджэння, яе праблемы былі. Я толькі нараджаўся, гэтага не памятаю. І калі здзяйсняецца Пасха, і таксама вось навязваючы да гэтай Пасхі Эўхарыстыя, то ў гэтым больш, чым толькі ўспамін. Тут ёсць 2 рэальнасці адначасова. І ўспамін, і здзяйсненне таго, што адбывалася тады. І гэта ёсць найвялікшы цуд. Большага цуду мы не знойдзем. Таму што гэтыя 2 элементы залучаюцца ў адным. Ідзіце і рабіце гэта, чыніце на маю памяць, як Езус кажа, да? Гэта значыць, з аднаго боку мы паўтараем,
робимо гэта на ўспамін, а з другого боку ми удзельнічаємо у той самій Пасхі. І якщо не пригожа, брат Андрей нам заспівав такий гімн «Вяшчэнне Пасхі», урачисты, вельмі пригожы. Некалькі разоў мы чулі такія словы. Гэта тая ноч. Гэта тая ноч. Якая? Гэта ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка. Мы з вами не памятаем, як мы забівалі ягнятка. Это рабілі габрэі давно-давно. Но это тая ноч, потому что там была Пасха. Яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Калі, памятаем, калі анёл смерці праходзіў праз ноччу, да? І тыя дамы, которые были означены крывёй ягняці, там все оставались целыми. А дети габрейские, дети израильские, египетские помирали. Да? Это тая ночь, где анёл проходит, Песах проходит. Это тая ночь, в якую ты вывел из Египту наших праотцов, сынов Израилевых. Это тая ночь. Это тая ночь, в якую Христос, разорвавши путы смерти, пераможным выходит з подземных нетров. Это сегодня тая ночь. Это не успомин только. Мы удзельничаем у той Пасхи, где отбывается наиважнейшая подземя. Переход от смерти до життя. И нават калі мы не были відавочнымі сведкамі того моменту, то мы отзначаем сегодня Пасху. Пасху Христа. А яшчэ гэтыя пасхальныя святы лишь для того, каб мы таксама адзначалі нашу Пасху. Альбо былі сёння таким багатым словом запрошаны, так як Абрагам. Ён не бачыў Христа, а убачыў дзень Христа. Убачыў дзень Воскресення. Тому что убачив, як Бог моцний вивести з мертвого в лоні живое життя. Гэта тая ноч, об якой написано «Ноч моё святло и моя роскош». А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Христа на ўсёй зямлі вызваляе давніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае супольна святых. Гэта сёння тая ноч. Аллилуйя, мы спевали. Нехай Бог будет прославлен, потому что мы дожили в этой ночи. Что не является в сегодняшнем часе таким видовочным. Дороженькие, сегодня эта урочистость, беручи под увагу той багаття слов, які ми сьогодні почули, это урочистость вызволения. А для того, каб перажыць гэтую урочистость як вызволение, трэба спачатку зразумець, што мы невольныя. Бо інакш гэта будзе проста інфармацыя. Адкуль? Сёння першае чытанне, якое было пераплетанае са спевам, нам показывало и был день, который там и первый, и другой, и третий, и четвертый, и пятый. И что Бог створил, было добре. Но не было тут греху першородного в этих читаниях, или мы это добре ведаем. Пришел такой момент, когда это не Бог, а человек вырашил жить по-своему. И тогда появился вот этот грех. Не только непослухмянность, прагнение быть от Бога. І што цікавае, што першым наступствам граху з'яўляецца што? Страх. Давайте сёння пералічым так, можа не хроналагічна, я магу памыліцца, да? Страх які? Паглядзіце, як Jesús нараджаецца, то Ірод баіцца, ён заздросны за сваю ўладу. І пры гэтым там, дзе страх, ёсць што? Смерць. Смерць невінных дзяцей. Калі появляется страх подчас неволи Юзеф, не Юзеф, а фараон, який не ведаў Юзефа, пришел и появился страх. А что, як яны разрастутся, и тогда будет ай-яй-яй, а тогда война, то что? Мы проиграем. Починается неволя.
І народ ізраїльський починає якби помирати в неволі, да? Може не фізично. Jeszcze один страх. Учора ми з вами читали муку Христа, страх Пілата. До чого веде? Страх Пілата, страх першосвятаров веде до смерті Єзуса. Józef z Arymatei tak samo boяв się. To от цікаво, що я за це вельми так вчора бачив, бо боявся. Але потім все ж таки, ну і що, це закінчилося чим? Смертю Єзуса. Петр, який боявся признатися до Христа, то ліпі нехай хтось помре, не я. Що робить страх? Страх забиває. А чого ми сьогодні боїмося? Ми так само проходимо зі своїм страхом. Некоторые камеры боятся. Некоторые, например, боятся, что не могут запанувати у своїм житті, і що треба негде допомогти Богу. Щоб не було зашматних дітей у сім'ї, то ліпі користатися контрацепцією. Бо страх забиває. Бо страх перед тим, що скажуть, що як, пробачте за слово, залетіло, то що це аборт. Страх перед тим, що сьогодні не буде грошей. Страх перед тим, що мене знеславлять, що украдуть моє добре ім'я, страх, який проявляється у тим, що починають закладати маски і так далі, і так далі. Так до раніці можна, але не в цьому сьогодні сутність, бо сьогодні головна думка зовсім інша. Поглядіть, що страх є над початком. І коли ми маємо сьогодні некий непокой, некий страх, що це означає, що нечто не то, нечто не в порядку. Тому що чоловік, який має справжній супокой, не має страху. Але супокой з'являється синонімом поєднання. Ось менавіта поєднання. З'являється якби криницею супокою. Поєднання з ким? Поєднання з Богом. Адам і Єва разорвали эту едность, единство с Богом. Появился страх. И то, что сегодня отбывается, когда слухаем это слово из 8 читания, лист святого Павла, он так само каже про эту едность. Я хочу еще зацитовать один лист, один урывок с другого послания до Коринтянам, так само святого Павла, может, сегодня актуальный. Бо того, хто не ведав граху, Ён учинив грахом замість нас, каб ми в їм сталися справедливістю Божою. Як супрацовники ми закликаємо, каб ви не приймали даремно Божої ласки. Бо Ён каже, в час сприявний я почув тебе, і в день збавлення допомог тобі. А ще раніше усе від Бога, який праз Христа поєднав нас з собою і дав нам служення поєднання. Тому що Бог у Христі поєднав з собою світ, не зважаючи на провини людей, і дав нам слово поєднання. Тому від ім'я Христа ми з'являємося якби посланцями Бога, який закликає про нас. Від ім'я Христа просимо, поєднайтеся з Богом. Бог учинив грахом того, хто не ведав граху. Навошто? Бо Він уже тоді нас поєднав. І це тая ніч, у якої ми узгадуємо цей цуд, а не тільки узгадуємо, удільничаємо. Що Бог незалежно від того, що нас не було ще, а потім ми появились, а і ми були грешниками, і Він віддав за нас життя. Тоді, коли навіть ще ніхто з нас не хотів ні навертатися, а виходить просто і постійно виходить у грех. І Він уже тоді поєднав нас з Отцем. Але ще залишається одна справа. Чи я поєднався з ним? Бо Бог зробив це поєднання. Так як сьогодні чули так само в цьому пригожому гімні, де справи божські злучаються з людськими. Сьогодні небо злучається з землею. Бог все, що мог, зробив. Розкрив свого Сина. І той, хто не мав вогулі ніякого граху, став грахом. И Он взял на себе мой грех. И Он стал моей нечистостью, как я был чистый.
И он стал моей заздростью, а я не заздростью. И так далее, и так далее. И он стал моим грехом. Коли поглядеть на марнотравного сына, памятаем, так само узгадываем эту историю, вельми пригожу историю. І неоднойче, быть може, помилково ми думаємо, що як синок зрозумів, що відбувається, побачив, що нема чого їсти, що помирає з голоду, покаявся і пішов до Отця. Правда? Він почав каятися. Але це не означає, що він уже був поєднаний. Це, що було тільки покаяння. Але покаяння веде його до поєднання. Тому що, коли він приходить, він каже: «Ойче, я готов бути наємником, слугою, найніжейшим». І тоді що він побачив? Побачив Отця, який піднімає його, воскрешає, який так само каже: «Принесіть бопратку», вертає статус, який каже: «Я не хочу, щоб ти був невольним, я хочу, щоб ти був моїм сином, бо ти є моїм сином». Бог не згодиться ні на що інше. Бог не може згодитися на те, щоб я і ти був невольним. Бо не для того віддав свого сина. І в цьому тексті, який пише Святий Павел, не пригожий текст, хоч не до кінця добре підтлумачений. Поєднайтеся з Богом, лучше так, як ви давайте тепер. Постарайтеся і поєднайтеся з Ним. Угу. Дозвольте быть поєднаним, а не поєднайтеся. І поєднання не відбувається, дякуючи тому, що син марнотравно постарався. Тільки поєднання з Отцом відбувається про пробачення і те, що син бачить любого Отця, який не хоче його мати слугою, який вертає йому статус, а перш за все син починає розуміти, що це не татусь вигнув його, він сам нічого хотів. І бачачи любов Отця, не обмежувати велику любов Отця, син єднається з Отцом. І так само сьогодні Святий Павел у другім читанні говорить про це поєднання. Бо не завжди, коли ми приходимо до конфесіонала, не завжди це може бути поєднання. Це може бути сповідь, визнання грехов, почути себе, таким легчайшим, сповідався, так легко стало, не? Але не обов'язково одразу буде там поєднання. І може некоторих з нас не обов'язково ще не буде поєднання так само. Не обов'язково. Але літургія Костьола дозволяє нам і дає можливість. Як ми, приходячи сюди, в цей Костьол, слухаючи так багато слова, могли бачити цю любов Христа, любов Бога. Что гэтая ноч не просто так, что ў гэтую ноч шмат што адбывалася. І Бог праз гэтыя словы, якія мы сёння чулі, паказвае: «Я верны». Нават калі ты адышоў ад мяне, я ад цябе ніколі не адышоў. Я верны таму, што прадказваю праз прарокаў, што было напісана ў Пісанні. Всё гэта здзейснілася, бо я верны. І я цябе настолькі полюбіў, што ты мне такі каштоўны, что я за тебя отдал своего сына, одного, властного, того, який не ведал греху. Браты и сестры, Бог хочет нас иметь детьми, а не невольниками. И всю эту справу Пасхи, які ми читали, здійсняв Он, а не Израиль. Пасха з'являється дійністю Бога, чином Бога, а не чоловіка. І коли сьогодні приходимо, маючи свої власні страхи, то що нас аж тримає в такій неволі, стиснути, не? Страх, який аж створяє, що ми отомлеємо часами, не надо того. Маємо непокой про завтрашній день. Невідомо, хто з нас хворіє, а хто з нас не хворіє коронавірусом. Бо хто з вас вірить? Я так само не вірю.
І ми праходзім каб сёння ў гэты час, калі амаль увесь свет трывае ў страху, у гэту ноч. Бо некаторыя спяць, некаторыя гуляюць. Як, напрыклад, з працэсіі выходзілі да вогнішча, то там былі чуваць, як хто-то добра адзначае. Но не бачу. А мы сёння не спім, мы бодрствуем, чуваем. І гэта слова ёсць для таго, каб мы нанова адкрывалі гэту вялікую любоў Бога. І праз хвіліну, а можа праз две, некалькі. Пасля таго, як заспяваем прыгожа літанню да ўсіх да некаторых святых, будзем мець магчымасць аднавіць, зрабіць абяцанне аднаўлення абяцання хросту. Мы на хросце не казалі гэтае слово. За нас і казалі бацькі нашы. Яны нас прынеслі, таму што, можа, нейкую веру мелі. Таму што тады падчас хросту гэта не мы, можа, у большасці, а яны пачулі, што Касцёл нам абяцае жыццё вечнае. І сёння свядомыя становімся ў гэту ноч, каб запаленымі светачамі, разумеючы, што Пасха не з'яўляецца нашым учынкам, але з запаленымі светачамі залажыць гэта вызнанне веры і адрачыся ад таго, хто ад пачатку псоціў чалавеку, ад д'явола, ад моцы злога, ад свайго я, які з'яўляючы для сябе вельмі часта Богам. І вось калі мы сапраўды гэты пост перажылі такім чынам, што не прыходзім сёння, каб перад Богом пахвастацца, што нам удалося, а прыходзім таму, што гэты вялікі пост паказаў мне яшчэ больш, хто я на самой справе, вось тады магу адкрываць сёння сапраўдную радасць. Таму што ведаю, што колькі змагаюся са сваімі страхамі, абмежаваннямі, грахамі, і это уже вот так уже, то ён гэта здольны зрабіць. І сёння асаблівым чынам гэтым сімвалам Хрыста Воскресла з'яўляецца свечка. Бо ён згарае. Свечка, дзякуючы таму, чаму дае святло? Таму што згарае. Можа, гэта свечка не так хутка згарае, да? Таму што яна досыць такая вялікая і тоўстая. Але згарае дзякуючы таму, што дае з сябе. Это Христос. Так згарэў на алтары крыжа. І ён гэта зрабіў, каб я не паміраў, каб я меў жыццё вечнае. Значыць, каб з ім, акунуты ў ваду хросту, паміраў з ім, але для жыцця, а не наадварот, каб жыў для сябе і паміраў для жыцця вечнага. Браты і сёстры, гэта тая ноч, гэта не ўспамін, это цэлебрацыя таго дзеяння, той падзеі. І сёння Христос сапраўды ёсць сярод нас, як воскресны, як той, хто прайшоў праз даліну смерці, як той, хто перамог смерць. І можа неаднойчы трэба нам яшчэ будзе вяртацца да пустовай магілы, да пустого гробу, каб пераканацца ў гэта. Ці верыш у гэта? Цяпер надыдзе літургія хросту. Будзем аднаўляць абяцанні сакраменту хросту. Успомнім той дзень, калі ў нас увайшло жыццё ласкі. Ёсць такі вельмі прыгожы звычай, што падчас пасхальнай літургіі удзяляецца сакрамент хросту як сімвал таго, што Езус адкупіў нас і знёс грэх першародны, у выніку якога першыя бацькі, Адам і Ева, былі выгнаныя з раю.
милейшие, покорно просим у всемогутного Бога Отца, как спасла свою ласку на эту воду, а тых, кто будил ее одроджены, принял в Христе, як своих усыновленных зятей. Святая Мария,
своей моцей ты здійсняєш незвичайные речи про сакраментальные знаки. На протягу історії збавлення ти подрихтував воду, тобою створеною, каб яна виявляла ласку святого Христу. На початку світу твой дух узносився над водами, каб ужо тады вода тримала моц освячення. Божа, навод у водах потоку ти дав нам образ одрадження, бо тая самая стихія поклала конець загана і дала початок цнотам. Божа, ти учинив, що сини Авраама пройшли по сухим дне Червоного мора, каб народ, визволений з неволі фараона, став образом будучої супольності охрещених. Божа, Твой Син, охрещений Яном Хрестителем у водах Йордану, був намащений Духом Святим, а коли висів на крижі, з його боку пролилися кров і вода. Після свого з мертвих повстання й он наказував учням: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадай, у им открыть криницу святого Христу. Нехай гэтая вода праз Духа Святого тримає ласку Твоего одинародного Сына, каб чоловік, який створений на Твое подобенство, і праз сакрамент Христу от бруду всяляких грехов обмити, одродився з води, з Духа Святого, до нового життя дитяті Божого». Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твоего на эту воду сыдзе моц Духа Святого, каб усе, хто праз хрост похованы разом з Христом у смерть, з ім так само і повстали до нового життя, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятив эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего Христу. Нехай Он нас милостиво обновить, каб мы заставались верными Духу Святому, якого ми прийняли в сакраменті Христу. Пане наш Боже, да поможи ласкаво нам Твоим верным, бо чуваючи в
гэтую ноч найсвяцейшую мы узгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашую сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч, праз Христа Пана нашага. Запалим свечи. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямницу мы в сакраменте хросту были похованы с Христом у смерти, как разом с Им увойти в новое житие. Тому, скончивши 40-денный пост, обновим обяцание святого хросту, у яких мы колисти выреклися злого духа и его справа, и пообяцали служить Богу в святым католицким костеле. Тому я питаюся у кожного з вас, ці виракаєтеся греху, каб жить у свободі дітей Божих? Виракаюся. Ці виракаєтеся всього, що веде до зла, каб грех не панував над вами? Виракаюся. Ці виракаєтеся сатани, головної причини греху? Виракаюся. Ці вірите у Бога Отця Всемогутнього,
Створителя неба и земли? Верую. Те верите у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, народженого з Деви Марии, замученого и похованного, який у воскрес померлых и сядить праворуч Отца? Верую. Те верите у Духа Святого, святый Костел католицкий, едно святых, отпущение грехов, воскрешение тела и житие вечное? Верую. Всемогутный Бог Отец, Пана нашего Иисуса Христа, який отродил нас з воды и Духа Святого и отпустил нам грехи, нехай своей ласкою заховає нас на життя вечное у Иисусе Христе, Пану нашим. Аминь. Гасим свечи. У святую ночь поєднання неба і землі в Ісусі Христе з радостю просим Бога нашого Отця. Молимся за святый костел, как обещал свету из мертвых повстания Христа, и был свидком Его перемоги над смертью. Молимся за пасторов костела, как у тяжкие хвилины яны умацовывали своих верников особистым прикладом веры в Божий провет. Молимся за тех, кто сеет ненависть у сердцах людей, как наши молитвы и отверно содействовали их навертанию. Молимся за самотных и хворых людей, как ласка откупления умацовала у их надею на перемогу. Молимся за людей, поєднаних
з'єднаних з Богом праз сакрамент покаяння, каб з Евхаристії черпали сили для тривання у добрим. Тоні просим Тебе, Кириле, Елейсон, Кириле, Елейсон. Молимся за нашу евхаристичную супольность, каб наше життя було подякою Богу за найсвятейший дар откуплення. Тоні просим Тебе, Кириле, Елейсон, Кириле, Елейсон. Боже наш добрий Отче, Твой Сын дозволил нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб гэтая любовь переменила наше жыццё. Праз Христа, Пана нашего.
Помолитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, как эта ахвяра, якая бере початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Заправды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в этую ночь больш урочисто вещали Твою хвалу. Коли Христос был охверован, як нашая Пасха, бо Он соправдное ягнё, и Он узял грехи світу, и своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життя про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа, а хоры анgelов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспинно вскликаючи. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Тебе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавый одорвать с упокоем, аховывать и однать,
и кировать им во всем свете разом со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всеми, кто верно заховывая и вызнає католицкую и апостольскую веру. Пам'ятай, Пане, про слугаў Твоих, за наших парафьянов, за всех тых, кто не змог сёння прийти в костел. І про всіх тут присутних вірою даності, яких ти ведаєш. За їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе приносять за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Петра і Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталомея, Матвея, Симона і Тадеуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Корнелія, Кіприяна, Лавренція, Кризагона, Яна і Павла, Косму і Дам'яна і усіх святих Твоїх. Праз їх заслуги і молитви нехай во всім оховує нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў и ад усёй сям'і Твоей. Захавай дни наши у Твоим супокоі, збав нас ад вечнага суджэння и долучи до Твоих выбранных. Просим Цябе, Боже, моцою свайго благословлення освяти гэтыя дары и учини их досконалую и милую Тебе ахвярой, каб стались яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Он узял хлеб у свои святые и достойные руки, поднял очи до неба, до Тебе, Бога своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам по вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обращаем всех свою Иису, вызнаем Твое воскресение
успамінаючы благословленную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Христа, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прыймі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыарха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, прадаблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахверы алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благословленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, пра ўсіх памерлых з нашых парафій, якія дышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цициліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Христа, Пана нашага, праз якога Ты, Боже, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благословляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Дапамажы нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою.
чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владаришь на веки вечные». Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная, покликанная на вечеру Іргоною. Пане, я не варты, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Twojej любові і у безконцей Твоей добрині май ласку з'єднать усіх, кого Ти узмацнив пасхальним сакраментом, праз Христа Пана нашого. Присядьте, коли ласка. Jeszcze objawy i sama ważna objawa Chrystus воскрес. Уже радость, уже можем святкувати, уже святкуем. Тільки ось такі маленькі обяви, які хочу нагадати, завтра святая мша так само у 10 і у 12 годин. І пасхальні три святые дни, три дні Великого Свята ми закончимо так само нешпарами, які відбудуться у нас вечором о 17 годині. Так само, хто може, хто хоче, сердечно запрошуємо. І тут, під час цієї урочистості, хочу так само сказати слово подяки, скерувати службі літургічної, яка, звісно, там мене не чує, вони зараз бігають, готуються далі. Працювали у таким екстреному режимі, бо не було підрихтовок, не було занятків. І треба було все робити так вельми хутко і з першого разу, але їм вдалося добре. Я так лічу. Дякую особливо моїм церемоніарам, які тут допомагали, Костю Августину, який шмат справді ухвалював цю справу по урочистості в Пригожій. Звісно, слово подяки для нашого хору спів у нас так само на висоті і вельми во всіх сенсах тут на висоті зараз, так кажу. Так само шмат у гэта ўклалі сілы, я бачыў колькі рэпетыцый, колькі разоў збіраліся, можа нават нелегальна, ці легальна ўжо пасля. Прабачце, мы ў прамым эфіры, таму так само не будзем уже казаць пра такія рэчы. Дзякуем маім братам Андрэям, не буду кожнага вымяняць, у нас іх трое. І так само брату Владу, які з нами гэтую Пасху разом переживае. Сёння шмат тут уже намахаўся гэтым крапівам, поблагаславіў нам шмат страваў. Дзякуй табе, Влад, за гэтую працу, за тое, што ты ахвяраваўся разам з нами перажыць гэтую Пасху. Асаблівыя словы падзякі таксама кірую усім, хто прыбіраў, хто дапамагаў у касцёле. Таксама вельмі шчырая дзякуй гэта нашим сестрам. Сестра Ігнація тут добра пасядзела ў гэтым касцёле, памалілася. Таксама дзякуй за вялікі за гэтых дэкарацый, за кветкі, за ўпрыгожванне. Шчырая дзякуй. І ў гэтым годзе таксама хочу асабліва падзякаваць нашай моладзі. Кажам, францішканская моладзь, але нашай моладзі, якая сапраўды шмат тут вось напрацавалася ў гэтым годзе, сапраўды стала такім на фронте, так гэтыя задачы, і вербы трэба было ўзяць гэтую вось эстафетную палачку ад старэйшых, якія ў нас заўсёды прыгатавлівалі, і трэба было гэта нейкім чынам дабінаваць, і шмат чаго навучыліся, і шмат сядзелі тут і вязалі. Дзякуй вам вялікі, яшчэ раз дзякуй. Дзякуй усім вам за вашу шчырую малітву, за тое, што былі гэтыя 3 дні з намі. Як ведаеце, гэта зараз сапраўды каштуе прыйсці ў касцёл, прыйсці ў святыню. І хай гэтыя святы, вось хай Христос, які ў воскрес, дасць нам у сэрцу ў першую чаргу надзею і супакой. Вось мне все пыталіся, ну а што будзе на Пасху, як будзе на Пасху? Ну вось у мяне цяпер на Пасху, ведаеце, у мяне цяпер неяк уже супакой і пэўная радасць. Уже што будзе пасля Пасхі, я думаю, ўсё будзе добра. Таму яшчэ раз кажу вам, што Христос воскрес, і зараз будзем славіць яго таксама гэтай рэзуррэкцыйнай працэсіі. Адразу як і выйдзем, зробім адно кола вакол нашага касцёла. Пасля будзе богослаўленне на свяцейшым сакраментам. І яшчэ, хто, можа, мае якісь стравы на велікодны стол,
нават сёння ночью можа адбыцца гэтае пасвячэнне ўжо пасля усе літургіі. А зараз выстаўленне свяцейшага сакрамента. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік: «Узрадуйцеся ўжо хоры анёлаў у небе! Узрадуйцеся, Божыя слугі! Няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся, зямля, апранённая узнёслым бляскам, бо асвяціў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напомніцца гэтая святыня. Паслухмяныя гэтаму закліку пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскрослым Христом, каб вызнаць нашу веру у яго перамогу над смерцю і д'яволам. У воскресламу Христу, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzi
Он для нас, аллилуйя. Узрадуйтеся, прославляйте Бога, Бога ж володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, alleluja. Uzradujcie się, proslavляйте Pana, On nasz Володар. Телом нас своим кормить, Тым, что на крыже висела, кровью своёю нас поить, как мы жили уже для Бога. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар. Свята ночи пасхальной, словесный меч обминул нас, и Пан усих вывел с темры, от князя зла и подману. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар. Сам Христос Пасхою стался, початком правды отвечной, явимым Божьим воронком, який отдал себе в жертву. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар. Он стал коштовная хвярой, якая знищила пекло, и люд выходит для воли, как жить у радости вечной. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар. Ангелу Христос покинул, заслание темное Он вышел, и перемогший шатана, отвергнул все храмы неба. Аллилуйя! Jezus nasz Pan u was krążywy, przychodzić On dla nas, аллилуйя. Узрадуйте się, прославляйте Pana, On nasz Володар, аллилуйя. Jezus nasz Pan u was krążywy,
приходить Он до нас, аллилуйя. Узрадуйтеся, прославляйте Пана, я наш Володар. Стань же Езу для душам, пасхальной радостью вечной, и нас воскресших с тобою, да выбранных, да лучших жен, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Узрадуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Узрадуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар. Нехай Тебе, Єзу Христе, який перемог владу смерти, Отца и Духа Святого, все славят навеки, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Урадуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Радуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Радуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Иисус наш Пан, у вас живы, приходит Он до нас, аллилуйя. Радуйтесь, прославляйте Пана, я наш Володар, аллилуйя. Иисус наш Пан. Amen.
Небо и земля радуются, аллилуйя. От мертвых восстание, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты про пасхальную веру Христа дал своему народу збавление, одаря его щедро своими дарами, как он досягнул полноты свободы и отримав радость вечного життя, якою дозволяєш йому спознать на землі. Праз Христа, Пана нашого. Аминь.
Сонечко.